Вітаночки, шановне господарство! З вами Воля Новік, і нарешті я на гэтым канале не одна, а з цудоўнай, шыкоўнай, прыгожай Дар'яй Гардзейчык. І сёння мы знаходзімся на ложку і ў поўным макіяжа. Гэта значыць, што? Гэта значыць, што мы сёння будзем глядзець на мужику. Добра, а што за мужикоў мы будзем з табой глядзець і з якой нагоды вы з табой сабраліся? Гаспадара Мікалая Халезіна, які кіраўнік вольнага тэатра, а яшчэ чалавек, які запрашае розных людзей паесці тое, што ён прыгатаваў, выйшла інтэрв'ю са спадаром Андрэем Стражаком, які быў доўгі час кіраўніком фонда Байсол. І які таксама лічыў, што яго чэлес вельмі трэба бачыць яшчэ пэўнай колькасці жанчын. Калі вы прапусцілі гэты кейс, гэта адбывалася ў мінулым годзе. Кіраўнік Байсола рассылаў дикпікі супрацоўніцам, знаёмым, якія яго аб гэтым не прасілі. Слухай, там складаная гісторыя. Наколькі я памятаю, менавіта з супрацоўніцамі быццам бы няма выяўленых фактаў, але ёсць там жанчынамі, якія былі ў грамадскім сектары і неяк, як бы супрацоўнічалі, але фактычна не былі ў камандзе Байсол. Але ў любым выпадку, у якім бы вы статусе, стасунках і гэтак далей не былі, напэўна, рассылаць свой пеструнчык – гэта не вельмі добрая ідэя. Пакуль яны не сказалі так, канешне, дашлі, я не супраць. А калі гэта людзі, якія цябе залежаць, напрыклад, калі гэта людзі, якія атрымоўваюць дапамогу, ці калі іх там мужы блізкія атрымоўваюць дапамогу, то гэта зусім нейкая зашкварная гісторыя. І я так разумею, мы зараз глядзім яго інтэрв'ю, і магчыма, ён нарэшце растлумачыць, навошта трэба было піхаць свой хер туды, куды цябе не прасілі. Знаете, сегодня такой день, что готовить мне лень. Моя ежедневность, поэтому для вас будут сегодня ленивые голубцы. Все просто. А в гостях у меня будет Андрей Стрижак, которого вы хотели увидеть. И он к нам пришел. Мне зараз жарт у галаву прыйшоў, што некаторыя жанчыны не хацелі бачыць Андрэя Стражака, але ён себе прадэманстраваў ва ўсёй красе, што называецца. Глядзі, гэтыя голубцы настолькі леннотныя, што ён нават не стаў запісваць, як ён іх гатуе. Просто. Я бы сказала, гэта абарзеўшыя голубцы. Слухай, я так не сказала, але у прынцыпе трэба браць на ўзбраенне і так запісваць рэакт. Чыста тут будуць нейкія ўстаўкі. Андрэй Стражак сказаў вось гэта, мы думаем вось гэта. І ўсё, канец. Агулам вельмі дзіўна выглядае, што мы з тобой адкрылі інтэрв'ю, але нібыта мы з тобой зараз глядзім якую кулінарную перадачу. Ад Юліі Высоцкай. Мы з тобой штосьці не разумеем, нам таксама трэба сюды ўставіць які-небудзь рэцэптик. Привет. Присаживайся. Первый вопрос. Как ты? Слушай, уже немного лучше, судя по тому, что на столе что-то есть. Значит, как минимум мы поедим. Паесці гэта ж заўсёды добрая ідэя, правда? Коля, мы тут с такой интересной ситуацией столкнулись. Твоя съемочная бригада говорит, что никогда никто не приходил с каким-то угощением. Я думаю, что с черным хлебом, конечно. Прекрасно подойдет литовский черный Да, хлеб. литовский черный хлеб – это вообще бомба. Причем он прям к этому. Я не знал, что будут эти голубцы, поэтому я не готовился. Ты как питаешься вообще? Что ты предпочитаешь сейчас? Слушай, в последнее время... То бок яны просто будуць жерці і размаўляць? Я так разумею, што так, у прынцыпе, прыблізна тое самае, што мы з табой зараз робім. А дзеля чаго быў патрэбны гэты рэцэпт на пачатку? То бок гэта закос пад перадачу «Смак», але... Але ленівая перадача «Смак». Голубцы ленівыя, перадача «Смак» ленівая. Наши стариковские разговоры. Да, про здоровье, да, про здоровье. где что болит. Да, что болит. Я знаешь, как нога болит. Я думаю, мы зробім тое, чаго не зрабіў Халезін, мы гэта выражам. Сама по себе твоя история, она для меня в неком другом статусе. Да, я изначально скажу, что вмешательство в личное пространство, понятно, что это мне категорически не нравится и так далее. С Андреем Стрижаком в 2025 году был связан громкий репутационный скандал, который привел его к уходу из фонда Байсол. Цікаво, а что здарылася? Умешальніцтва ў асабістую прастору здарылася, табе ж сказалі. Вельмі такая цікавая сітуацыя, чаму ён элементарна не напісаў, што яго абвінавацілі ў харасменце, там ці яшчэ штось. Не абавязкова казаць, што
Андрэй Стрыжак вінаваты ў гэтым, таму што разбіральніцтва не было, хто мы такія, каб судзіць. Але элементарна напісаць, што гэта быў за скандал, ну, напэўна, можна было б. Напэўна, але хлопцы гэтага не зрабілі. А мы зробім, вось тут будзе плашка. Я не показывал, скажи. Окей. Слухай, давай зробім выгляд, што мы проста з марозу прыйшлі, і мы не ведаем кантэксту, і вось спадар Халезін кажа. Умяшальніцтва ў асабістую прастору мне гэта катэгарычна не падабаецца. Кшталту спадар Андрэй зайшоў у кабінку туалета, дзе не было зачынена, ці што? В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь. Гаворка вядзецца пра сексуалізаваны гвалт. Я разумею, што шмат для каго гэта хі-хі-ха-ха, чувак рассылаў усім свой чэлес. Ха-ха, пеніс. Але насамрэч гэта сексуалізаваны гвалт, калі ты фоткі інтымнага характару атрымоўваеш без згоды. Ну, як бы з такім жа поспехам яшчэ праз пару крокаў можна было б сказаць кшталту: ну, твой чэлес, твой воля чэлес увайшоў у маю вагіну без згоды. Гэта было ўмяшальніцтва ў маю асабістую прастору. Ну, вось, слухай, мы можам з тобой паразважаць на гэтую тэму. Мабыць, хтосьці скажа, што гэта не так страшна. Ну, бедныя такія адчувальныя феміністкі, якіх это, як там кажуць, напугал кота сасіскай, убачылі фотаздымак і ўсё, там, типа, абурыліся, псіхіка паехала і А, ў гэтак гэтым далей. сэнсе сасіскай. Вось. Але, тым не меней, калі чалавек не здольны да гвалту, ён такімі рэчамі займацца не будзе. Я згодна, што адзін фотаздымак, магчыма, не ўсім сапсуе жыццё, не ўсім зламае псіхіку і гэтак далей. Але ў той жа момант адэкватны мужчына, напэўна, бы так рабіць не стаў. То бок ты хочаш сказаць, што калі чалавек рассылае ўсім масава свой чэлес без запыту, то праз пару крокаў ён можа зрабіць яшчэ штосьці больш брыдкае. Так, так. Меня больше уже интересовал не сама, как это... Як бы не сказать харассмент, як бы не сказать харассмент. А меня больше интересовало, как белорусское общество будет выходить из ситуации. То бок, чакай, вінавата беларускае грамадства. Не-не-не, мяне больш прыкалвае, што кшталту не Андрэй Стрыжак у сітуацыі, калі ён здзейсніў харассмент, а як беларускае грамадства будзе даваць рады з гэтай сітуацыі? На мой погляд, ну, грамадства вельмі класна павяло сябе. То бок тое, што гэта кейс стаў гучным, гэта вельмі важна, таму што наступны раз, калі які-небудзь, я не ведаю, палітычны дзеяч, праваабаронца, палітык падумае аб тым, каб даслаць свой пеструк камусьці, хто не прасіў, ну, ён, напэўна, узгадае Стрыжака. Быццам бы больш імаверна, што гэта будзе іншым навукай. У тым ліку можна было б зрабіць кейс, як з гэтай сітуацыі правільна выходзіць. Як можна кампенсаваць шкоду. Так, так. Але чамусьці, ізноў жа, грамадства мусіць неяк правільна сябе паводзіць, грамадства мусіць прабачыць чалавека, таму што, ну, вось гэта было даўно і неправда. І ўвогуле спадар Андрэй, ён так, вось адной рукой ён робіць сексуалізаваны гвалт, а іншай рукой ён ратуе жыцці. Ну і што? То бок, калі я выратаваў аднаго чалавека, іншага магу згвалтаваць? Не падвадзі мяне пад артыкул, жанчына. И мне кажется, то, может быть, ты меня разубедишь, что белорусы показали свою зрелость и свою деликатность. Да, осудили, приняли, да, в итоге как бы высказались каждый, кто что хотел сказать. Ты ушел со своей позиции. И дальше, мне кажется, что сейчас фаза, когда общество должно, если оно зрелое общество, оно должно дать второй шанс человеку, который бы вошел и с учетом всех своих ошибок, осознав их, пошел дальше. Ведаеш, гэта стваральнікаў, калі ты сапраўды раскрепашчоная жанчына, то ты мусіш рабіць вось гэта і вось гэта. А калі не, то ты, ну, так сабе. Напэўна, калі грамадства яшчэ недастаткова зрэлае, давайте пакуль не будзем рабіць рассылку чэлесаў, бо это грамадства яшчэ не зрэлае, яны адрэагуюць неправільна, ну і хто ведае, што з гэтым у выніку будзе. Ну, и есть о чем поговорить в этой ситуации. Безусловно, как ты правильно заметил, та фаза предыдущая уже пройдена, и, наверное, уже все, кто хотел сказать, и все, что можно было сказать, сказать со всех сторон, и придумать, и добавить, и убавить. И посмеяться, и поплакать. Смеяться и поплакать. А ты бачила, до речі, гэтыя прыгожыя карцінкі, нет? Мне просто цікава, з чаго менавіта хацелі пасмяяцца. Ну, можна было зрабіць стыкер, напрыклад, з тварам Андрэя Стрыжака і фразай «Я просто рассылаю ўсім свой чэлес». А вось мне яшчэ, ведаеш, што цікава? Окей, у нас незрэлае грамадства. Не-не-не, зрэлае. Халезін сказаў, што зрэлае.
Окей, ладно, у нас зрэлае грамадства, але калі падобная сітуацыя была з Гайдукевічам, гэты фотаздымак добра разышоўся па беларускіх медыа. Чаму не сталі паказваць іншы Чэліс? Я памятаю гэтае расследаванне ад нашай нівы, гэта найлепшае расследаванне беларускай журналістыцы. Я табе адкажу на гэтае пытанне, таму што, гэта фотка з'явілася публічна, хаця б на некалькі секунд, а спадар Андрэў ўсё-такі асабоўку рассылаў. Можа быць, дарэчы, просто никому журналисток не предоставили оригиналы, что называется. Я думаю, что действительно к самой фактуре можно уже не возвращаться, потому что ничего нового мы тут не скажем. Скажи правильно, не харассмент, а фактура. Это новая какая-то история, которых, наверное, раньше не было. Именно в таком формате. Да. Когда что-то происходило и каким-то образом ситуация развивалась, такое, конечно, было. Ну, жизнь есть жизнь, люди между собой как-то... Жыццё есть жыццё, бывае сексуалізаваны гвалт, бывае фізічны, всякае здараецца. Мабыць, можна так яшчэ ставіцца да гісторыі палітвязняў. Слухай, рознае бывае. Кагосьці згвалцілі дубінкай амапаўцы, кагосьці это забілі ў камеру. Рознае бывае. Можна на гэта звяртаць увагу. Бывае рознае. Галасуй за рознае. Может быть, это моя карма. Карма — это бар таки в Варшаве. И всегда стремился что-то новенькое создавать. Да, поэтому тут, может быть, это не самое лучшее из того, что я сделал. Ну ладно, сделано и сделано, но история действительно очень интересная в том, как она дальше развивается. Давайте перегорнем в сторонку. Можно полемизировать насчет того, насколько была зрелой реакция, но с другой стороны, какой еще другой можно было ждать реакции, учитывая фактуру. А давай каждый раз, когда хтосьці будзе казаць слово фактура, тут будзе рахунок фактуры з'яўляцца на экране. Супер, згодна. То, каким образом это сейчас развивается, я должен для себя несколько таких важных тезисов отметить. Первое, это то, что сам по себе принцип отмены и канцелинга, он как бы не имеет ни правового под собой основания никакого, ни правозащитного в конце концов. Потому что, один из принципов правосудия — это исчерпаемость. Правосудие бывае ў судзе, а тут як бы суда не было. Вось у чым прыкол. Мяне просто прыкалвае, калі мужчыны, звычайна чамусьці здзейсніўшыя гвалт ці яшчэ якія-небудзь брыдкія дзенні, пачынаюць штосьці там з судовай практыкі прыцягваць там з юрыспрудэнцыі, а вось прэзумпцыя невінаватасці, а вось тэрмін даўнасці. Чувакі, мы не следства, мы не суд, мы не пракуратура. Вы хочаце, каб было прававым шляхам? Окей, паглядзім, колькі год вам дадуць у шчырым судзе. Так-то, амапаўцы таксама не были ў судзе. Лукашенко не был у суде, Путин не был у суде. Кто мы такие, как их судить? Канцелинг под собой предусматривает исключение человека. Это очень из компьютерных игр. Ты просто убил персонажа, его больше не существует. Мы бачым, як яго выключылі, што вось Андрэй Стрыжак больш не з'яўляецца ў медыа, што ён больш не займае кіруючыя пасады, вось так яго выдалілі. Вельмі класна. Не засновуе ніякіх новых арганізацый, не дае інтэрв'ю. Дарэчы, як табе это назва ягонай? Be late, так. Would you like to be late? Но так не работает. Даже если человек умирает физически, о нем остается какая-то память, остаются какие-то там точки, в которых так или иначе все равно в будущем он всплывает. Шчыра скажу, до гэтага скандала я не ведала, хто такі Андрэй Стрыжак. Я не сачыла за Байсолам і гэтак далей. І вось, зараз сапраўды прозвішча Стрыжак асацыюецца з непрошанымі чэлісамі ў асабістыя паведамленні. Ты можаш 10 разоў ратаваць чалавека, але ты не будзеш ратаўніком. Але варта толькі один раз даслаць чэліс. Так вот там-то і прикол, што не адзін. Там ж масавая рассылка была. Так сказать, 7 раз отмерить. Один раз Стрыжак. Поэтому попытаться отменить еще даже живущего человека — это абсолютно невозможная история на сегодняшний день, к счастью. Отменяем после смерти, правда? Окей. И эта ситуация это тоже показала. Несмотря на все усилия, несмотря на там какие-то определенные действия, которые предпринимали некоторые люди, я никуда не сошел. Это видно и по моим социальным сетям, это видно по нашей сегодняшней с тобой встрече, что ты рискнул частью своей репутации, пригласив... Мы с тобой не скрываем, что мы друзья, и для меня как раз вот эта фаза принятия обществом и, слушай, тональность осуждения была разной. Были от попыток разобраться до визга какого-то. И оно понятно, все логично, да? Мне чамусьці гэта нагадвае 20-й год, калі яшчэ ў жніўні пачалі на беларускіх прадзяржаўных
всяких медыа з'яўляцца прапагандысцкія наратывы про тое, што ну так же не робіцца, ну што ж вы бегаеце па плашчадях, ну што ж вы крычыце, трэба ж спакойна, вось ёсць жа канструктыўная апазіцыя, трэба же вот так. Давайте ў гэтым выпадку соблюдаць усе пункты бюрократыі. Вось, перад тым, як праяўляць свае эмоцыі, запаўняць 101 бланк, хадзіць па інстанцыях, збіраць пячаткі. І тады дамо вам магчымасць павязжаць. Мы же не можем закрыть глаза и сказать, нет, Стрижак как бы ничего не умеет, ничего не... Ну, чаму фоткі рабіць умею, в принципе. Вы имеете дело с фотографом. Потому что сам по себе твой послужной список, он реально крут, как бы, очень крут. То есть это и там, и с ковида начиная, и Байсол, и Байхелп, и все подряд. И очевидно, что сейчас твоя работа нужна, может быть, даже еще нужнее, чем это было раньше. Потому что ситуация такова, что вот 123 человека приезжает, и, блин, проблема на проблеме, да, то есть, которые невозможно решать. И я понимаю, что сейчас твое дело востребовано. Как дальше пройти? Вот тут вопрос, да, как общество должно себя повести. Да, на мой взгляд, любой человек достоин второго шанса. В твоем случае это вообще абсолютно. І зноў жа, у цябе спытаю, Давай. бо, мабыць, у мяне памяць трошачкі барахліць. Ці быў выпадак, што Стрыжак прызнаў віну, выбачыўся, там, і так далей? Так, але гэта заўсёды было у нейкіх трошкі абсекаемых формах. Чуценькага Андрэй Стрыжак записывае відэазварот, дзе ён кажа: так, я рассылаў дикпікі без запыту, і я прызнаю сваю памылку, я лічу, што гэта быў сексуалізаваны гвалт. Ну, вось такога ніколі не было. То бок быў адзін пост, другі пост, трэці, пяты, дзесяты. Вось усю дарогу неяк вакол да каля, і ніколі не было: я здействовал сексуализованный гвалт. Добрый день. Ну, общество никому ничего не должно. Ну да. Оно будет действовать так, как примет решение, причем, ну, в каких-то своих ключевых точках, в которых определенное влияние происходит на это общество. То есть, ну, гораздо больше сейчас стало инфлюенсеров, чем это было еще даже 10 лет назад. Слухай, мы инфлюенсеры? А мы на штосьці ўплываем? На сваё жыццё ўласнае. Ну, слухай, я пасля таго, як выпусціла свой відосік пра дзітка, мне некалькі разоў у лічку прыляцела, што ты спсавала яму жыццё, як ты так магла. Ён жа герой, і вось, ну, а ты лезеш не ў тую справу. Напэўна, у нейкім сэнсе можна лічыць, што я інфлюенсер, што я паўплывала на жыццё Міколы Дзядка, і вось менавіта пасля мяне там пайшла хваля хэйту. Але мне штосьці падказвае, што справа была не ў маім відэа, а ў яго выказваннях. То есть люди сами по себе начинают уже влиять на что-то, и это тоже очень сильно видно и по той динамике, которая происходит в социальной сети, в том числе и в отношении меня и в социальных сетях. И я могу сказать так, что совершенно точно, как я продолжу свой тезис, канцелинга не произошло. Произошли какие-то определенные переосмысления многими людьми подходов. Потому что одно дело, когда идет речь, например, о какой-нибудь посторонней к белорусскому обществу персоне, как Джон Роулинг или еще кто-нибудь, да, то тогда мы это видим как бы так, ну, это где-то там далеко, да, как бы вот, может быть, я не знаю, я не буду разбираться, права она там или виновата, эта писательница, я буду себе спокойно читать Гарри Поттера, смотреть фильмы и все. А здесь ситуация прям тебя лично касается. Прабачце, ну, чалавек параўнаў дикпік з фоткай пальца. Калі Джон Роулинг кажа нават нейкія трансфобныя рэчы, яна пры гэтым нікога сексуалізавана не гвалціць. Калі б яна пачала нейкім асобам дасылаць усякае асабістае паведамленне, гэта была б зусім іншая гісторыя. Ну, людзі ўсё адно працягваюць глядзець Гаррі Поттер, ну, таму што людзі аддзялілі твор ад тварца. Умоўна кажучы, тое, што там маглі бы адмяніць Андрэя Стрыжака, гэта не адмяняе, што людзям патрэбна ўсё яшчэ дапамога беларусам у замежжы. Ты тут разумееш, нават справа не ў адмене, кшталту так Джон Роулинг нагаварыла ўсякага трансфобнага, але гэта не мае дачынення да яе кніг. У яе кнігах няма трансфобных выказванняў. Там можа ёсць нейкія іншыя праблематычныя рэчы, але не трансфобія. А калі ты атрымоўваеш дапамогу ад арганізацыі, якой кіруе Андрэй Стрыжак, гэта яшчэ цябе ставіць ва ўразлівую пазіцыю, таму што ты думаеш,
А ці не праляціць мне дикпік, як бы, разам з грашовай дапамогай, напрыклад? І зноў жа, гэта пра дысбаланс улады, таму што, ну, зразумела, што калі ты звяртаешся па дапамогу, ты на пазіцыю ніжэй. І, напэўна, у чалавека, ну, можа узнікаць думка, ну, типа, я так-то табе это грашыма дапамог. Ось, а ты што, зараз супраць мяне пойдзеш? Хто ты такая пасля? Ну, грошы як бы не яго, але Ну, так, хто пра так, гэта але, ну, думае? а што б ты, хто б, калі не я, што бы ты без мяне рабіла? Ну. Люди начали думать, ага, так это значит, наверное, не такая простая история с этими всеми кэнселингами и всем остальным. Поэтому сейчас, мне кажется, идет переосмысление, но продолжается это переосмысление. В том числе это видно по реакциям на объявление моей новой инициативы. Сколько человек поддержало и сколько человек продолжило ту же линию, которая была ранее, то есть какого-то хейта определенного. Это естественные процессы, они каким-то образом установят новый баланс в обществе относительно того, как можно поступать. Единственное, что я могу сказать, что, конечно, это достаточно сложный опыт для человека, который проходит через это, по той причине, что нету стандарта, нету подхода. Ну, конечно, вось у пацярпелых-то жанчын, у іх зусім не складаны досвед, ім это было абсалютна лёгка. Ну, а што ім заставалася? Просто прыходзь, прасі грошы, ну, типа, кайф, лёгка. Атрымоўвай усякие частки тела стрижака. Нету стандарта, нету подхода, нету какого-то нормированного, единого принципа, как поступать в таких случаях. Да. Поясню, в чем дело. Ну, слухай, а вось мне здаецца, што якраз таки у нас няма некага пратакола, як паводзіць у такіх сітуацыях, менавіта таму, што раней гэтыя сітуацыі замоўчваліся. Публічных такіх вялікіх кейсаў у нас не было, увесь час гэта спісвалі на хі-хі-ха-ха. Якраз таки на кейсе стрижака можна і навучыцца, што ў гэтай сітуацыі рабіць. Тым болей, што можна ўбачыць, нават калі чалавек нібыта выбачыўся, нібыта пакінуў пасаду і так далей, з ім жа яшчэ ёсць скандал, што ён абяцаў аддаць юрасобу Байсол. Ён аддаў толькі літоўскую, а пакінуў польскую і амерыканскую сабе. Так, Ты ведаеш сувенір, як бы ты сыходзіш з працы і яшчэ паперу для ксеракса з сабой забіраеш. Насамрэч цікава, ці будзе, у прынцыпе, нейкая рэфлексія Андрэя Стрыжака наконт таго, што з ім адбылася, што ён нарабіў і як ён гэта ўсё пераасэнсаваў, ці яны бясконца проста будуць абмяркоўваць грамадства, як яно мусіла ці не мусіла сябе паводзіць. Ну ладно, слухаем далей. Так вот, пока нету границ этих пропорций, исчерпаемости и прочего. Потому что это, по большому счету, первый случай. И этот случай как раз и показывает, может ли общество пройти это и задать тот формат, который пока... Я не скажу, что я разочарован белорусом. Не скажу. Я понимаю и твою ошибку, и многих реакцию. І мы ўсю дарогу забываемся, што памылка гэта, калі там Антон Матолька не выдаліў паведамленні, якія яму дасылалі ў бот, а тое, што рабіў спадар Андрэй, ну гэта як бы крымінальнае злачынства і па кодексу Літвы, і нават па беларускаму крымінальнаму кодексу. Толькі там не як сексуалізаваны гвалт гэта кваліфікуецца, як распаўсюд парнаграфіі. Вось, асаблівасці як бы беларускага заканадаўства, он там не менш. А яшчэ мне вельмі падабаецца, што, ну, кожны робіць памылкі, але калі ты некалькі разоў запар робіш адну і тую ж памылку, ну, напэўна, гэта не тое, што каб здарылася выпадкова. Ну, я ж кажу, у кожнага чалавека бываюць выпадкі, калі зайшоў не ў тыя дзверы. Сейчас все больше людей мне говорит там типа, слушай, но на самом деле человек должен продолжать, потому что он свои ошибки прожил жестко. То есть, да, согласен. Как общество сформулирует, я не знаю, как это, в каком виде это будет сформулировано. Или это будет просто алгоритм, который мы вот увидим по отношению к тебе и к твоим новым там проектам. Или вот как это произойдет? Мы сейчас занимаемся прогнозированием. Да, в условиях совершенно непредсказуемого будущего, в котором мы живем, и настоящего, это всегда очень сложно. Но я думаю, что будет так, что, как обычно, какая-то часть людей будет воспринимать в штыки все, что делается, ну, так она и раньше так воспринимала, будем честны. Да. И во многом это те же самые люди, то есть не очень сильно там изменился состав, качественный, количественный. Какая-то часть людей будет смотреть в первую очередь на полезность продукта и на релевантность этого продукта их запросам. Я пагляджу, ці будуць бенефіцыяры і бенефіцыяркі прадукта атрымоўваць
сексуалізаваныя заляцанні. Мне яшчэ вельмі падабаецца, што ён нібыта ставіць знак раўно паміж сваёй асобай і прадуктам байсол. Людзі будуць глядзець на карыснасць прадукта, так, і не звяртаць ні на што ўвагі. Ну, прабачце, калі ласка. Андрэй Стрыжак не раўно байсол. Тое, што байсол працягвае займацца карыснымі справамі, тое, што яны дапамагаюць беларусам, якія апынуліся ў цяжкай сітуацыі, гэта класна. Безумоўна, Андрэй Стрыжак прыклаў да гэтага руку і гэтак далей, але гэта не адмяняе таго, што ён павёў сябе як мудак. Ён сышоў, і байсол працягвае жыць. У байсол працягваюць звяртацца людзі. Але да Андрэя Стрыжака, я бы ўжо не хацела звяртацца. Ведаеш, тут яшчэ такая фішка, от акурат, калі гэтыя два маладыя чалавекі разважаюць пра лёс беларускага грамадства, дарэчы, вот прыкольны фармат, прыходзіць аўтар харасмату да свайго сябра і размаўляюць яны пра лёс беларускага грамадства, як это ўсё паказальна. Дык вось, мне вельмі не падабаецца нейкі такі культ асобы, які з'яўляецца ў некаторых беларускіх арганізацыях, у дужачках шмат у якіх, калі вось гэты чалавек раўно гэтай арганізацыі. Ведала я адну жанчыну, якая крычала: гэта мой цэнтр, у маім цэнтры вот такого вот ніколі не будзе. Ну, як бы ты думаеш, дарагая, у гэтым цэнтры яшчэ 10 чалавек, і калі цябе з гэтага цэнтру прыбраць, нічога як бы не зменіцца, асабліва тое, што ты яго заснавала, гэта не значит, что вы з ім зліліся ў адзінае. Какая-то часть людей будет смотреть в первую очередь на полезность продукта и на релевантность этого продукта их запросам. А какая-то часть общества просто не будет этого замечать, как и раньше. То есть фактически тут мало что изменилось. Единственное, что нужно, конечно, смотреть на распределение вот этих вот кластеров. Я тебе скажу так, что когда вышла информация о том, что запускается BellAid, все ключевые медиа про это написали, и я внимательно посмотрел на реакцию в Телеграме под этой новостью. В большинстве это было приблизительно 50 на 50. В большинстве это было 50 на 50. То есть половина это восприняла как позитивную новость, половина как негативную. И с этим уже можно работать, на самом деле. Конечно. Если было бы 20-30 за, 70 против, было бы сложнее. Да. Но в этой ситуации мне кажется, что в принципе общество как раз-таки вот в нормальном демократическом обществе не бывает 100% одобрения либо потому что, положа руку на сердце, Тому що на інші ніякі органи люди занимались в контексте этим размови. до тебя и будут заниматься после. Вопрос в личных границах. Вопрос в том, что если это Чим займатися гвалтом? общее согласие есть, то это ваше личное дело ко всех. Если общее согласие есть, это ваше личное дело. І зноў жа, тут не тлумачыцца, ці была згода з боку жанчын, каб ім прыходзіў... Не была. Атрымліваецца, што калі згоды не было, то па гэтай логіцы можна размаўляць пра гэты кейс, і гэта ўжо не асабістая справа. Если нету согласия, то да, это вторжение в личное пространство. Не вторжение в личное пространство, а сексуализованный гвалт, кажи правильно. Глядзі, вось гэта вторжение ў асабістую прастору. А сексуальны гвалт я показывать не буду. Это все выучили. На твоем примере все выучили. Потому что больше объяснять в этом вопросе ничего не надо. Отменяем сексуальную эдукацию в школах, все выучили. Усе настолькі ўсё вывучылі, што больш такога не здараецца. Усе людзі разумеюць, што рассылаць чэлісы не трэба. Усе разумеюць, што гвалтаваць не трэба. І калі ты займаеш высокую пасаду, то залісацца да людзей, якія ад цябе залежаць, гэта неправільна. Слухай, мы что, в идеальном свете теперь живем? Класс! Дякую, спадар Андрей! И да, и нет. Потому что всегда есть, вот вообще в целом личная сфера, она очень такая субъективная. Каждый человек воспринимает согласие либо несогласие по-своему. То есть понятно, что есть какие-то там 100% маркеры там и прочее, но будем честны, никто никаких договоров между собой не подписывает. Ну, конечно. А может было бы варто. Слухай, а я упэўнена, што дагаворы нічога б не вырашылі. Мы гэта ізноў жа з павуком разважалі на ягоным стрыме «Прывітанне ад Руша». Справа ў тым, што калі у вас адбываецца некая сексуальная сувязь, ты ў любы момант можаш сказаць «не». Калі я табе сказала «Даш, го ебацца, умаляю»,
І ти кажеш, що ти... А ў працэсе мы пачынаем, і вось штосьці табе забалела. Ці там кроў пайшла, ці яшчэ Ці просто збіўся настрой. Збіўся настрой. Там. А я ўсё адно працягваю, таму што, ну ты ж сказала так, да? Ну што табе шкада? Мы ж контракт подписали. Да, мы ж контракт подписали. Любы бок можа сказаць не, і варта спыніцца. То бок контракты, яны не вырашаць гэтую праблему. Одна сторона может сделать очень понятный для себя шаг, а вторая может его совершенно не понять и не принять. Да. Поэтому это всегда будет какой-то точкой очень такой субъективной и сложной для восприятия, потому что люди по-разному воспринимают одни и те же вещи. Вот мы с тобой вдвоем сидим здесь, и у нас разные картины мира в головах. И то же самое у всех остальных людей. Поэтому вечен будет этот вопрос, и постоянно будет вот это вот понятие, где границы чьи-то заканчиваются. Потому что они имеют какой-то, может быть, стандартизированный подход имеют, но у каждого человека они свои. Да, абсолютно. У кого-то шире, у кого-то уже, у кого-то там вообще они полностью закрыты. Мяне прыкалвае, як зноў жа нашыя шаноўныя мужчыны падмяняюць паняткі ізяшна, таму што ўсім зразумела, што калі табе чалавек кажа не, гэта не. Калі табе чалавек вельмі захвочана кажа так, і пры гэтым ён, яна, не твае падначаленыя ці бенефіцыяры, бенефіцыяркі, гэта, хутчэй за ўсё так. І толькі ў спадара Андрэя ўзнікаюць нейкія пытаннічкі. Ну да, таму што жаночае не, гэта на самай справе так, а калі яна кажа мабыць, то гэта дакладна не, ну... І ўвогуле ў ўсіх свае карціны свету, вось, напрыклад, зараз спадар Андрэй можа распрануцца і паказаць свой чэлі спадару Мікалаю Халезіну. Мікалай Халезін скажа, а я так-то гэтага не чакаў, Андруша. Андруша яму скажа, а таму што гэта ў цябе от карціна света такая своеасаблівая. Я думаю, што вось у нашых з табой стасункаў пасля галубцоў ужо мусіць ісці чэлес. Ці зноў жа спадар Халезін запрасіў стражака на галубцы, хто ведае, мабыць, гэта кодавае слово. Калі мужчына запрашае мужчыну на галубец, кто ведает, але розная картина свету. Что такое в белорусской ситуации вопрос репутации? Да? То есть, как ее поправлять, как ее корректировать, как объяснять и доносить. Отказывая специалист по репутации Андрей Стражак. Вось я только хотела это сказать. Ну, зашел у кого спытать, что робить с репутацией. Ну, конечно. Я понимаю, что медиа тоже должны в этом работать, в том числе не только на осуждении, но и на попытке человеку помочь. Как быть белорусом с репутациями? Потому что на сегодняшний день это же просто катастрофа, то, что происходит. То есть, мы, знаешь, как... Вот Сергей Тихановский. Абсолютно згодна з рэпутацыяй чорці што. Толькі што чалавек быў звольнены з арганізацыі, памагаючай за тое, што рабіў сексуалізаваны харасмент. І на табе ён адкрывае ўжо новую арганізацыю. З цікавай назвай Білейт. Чорці што з гэтым інстытутам? Гаспадар Халезін нібыта спрабуе перанесці адказнасць за рэпутацыю Стражака на медыа, на грамадства. Медыа мусіць рабіць так-то і так-то. А чаму спадар Стражак не мусіць сам рабіць? Ну, так, ты можаш праявіць ініцыятыву, там, прыйсці там, не ведаю, на Белсат, на Шаніву, там, некую іншую там, медыапрастору і сказаць, што так-то і так-то, я гатова даць інтэрв'ю, пагаварыць на гэтую тэму. Я гатова разабрацца, я гатова прайсці там пэўную рэфлексію ці яшчэ штосьці. Ну, то бок, калі ты парышся за сваю рэпутацыю, напэўна, ты за яе мусіш адказваць. Ён дарослы мужчына, як-ніяк. Ну, ён мусіць разумець, што такое рэпутацыя, як яна будзе ўплываць на яго кар'еру, жыццё і гэтак далей. За рэпутацыю. За рэпутацыю. Вот Сергей Тихановский вернулся. Человек отсидел, 5 лет, то есть в аду в этом. Он вернулся, он что-то творит, и мы такие все, ты уже не актуален, уже актуально, что он наговорил, да? И мы уже начинаем тоже, как это вам, как с репутацией быть вообще? Когда, знаете, мы календарь мая, и нет, мы не будем спички, консервы, Далай-лама, свет не будет, фотонный фонарь включил, кто? Никого. Я вижу два подхода базовых, скажем так. Из того, даже не то, что там у меня в голове есть, а из того, что я вычленил из вот этих бесконечных обсуждений. Первый подход – это сумма всего, что человек делает. И ты ориентируешься на, вот у него, там, не знаю, 30% кринжа, 70% классных вещей. И смотришь, там, это 30 или 70, или 50 на 50, или уже, не знаю, 60 на 40. Таким чынам, хтосьці можа сказаць, што, напрыклад, спадар Лукашенко зрабіў шмат карыснага для Беларусі. Вы бачылі, якія чыстыя вуліцы? А вы бачылі, што айцішнікі там маленькія падаткі плацяць? Вось. І агулам у нас стабільна, і аба не было войны. Тут так само 30-40%, да, вось кринжа
крынжа і спраў добрых. А я табе іншы прыклад прывяду. Я табе неяк расказвала гісторыю пра майго настаўніка малявання, які здзейсняў сексуалізаваны гвалт датычна ўсіх сваіх амаль вучняў і вучаніц, і пры гэтым ён быў і, напэўна, застаецца вельмі таленавітым мастаком. І вось мы гэта як будзем мерыць? За кошт таго, што ён сапраўды умеў навучыць дзяцей маляваць і зрабіў нейкія крутыя мастацкія праекты. Мы скажам, ну ладно, хай далей працуе з дзецьмі, не гледзячы на тое, што ён мае тэндэнцыю і іх кранаць за ўсякія інтымныя часткі цела. Гэта як з гэтай бочкай мёда і лыжкай дзёгця. Лыжка дзёгця там не ў нейкай герметычнай тары, яна змешваецца з усім мёдам, у гэтым праблема. Причем поступки, они неравновесны. Они могут иметь там, совершенно разную стоимость. И разное влияние на общество, на себя, на человека конкретного. Это один подход. Ну, вось такая гісторыя. Гэтаму чалавеку спадар Андрэй дапамог эвакуявацца з Беларусі, напрыклад, нават сам лічна. А вось гэтай жанчыне ён сапсаваў жыццё, паламаў псіхіку тым, што да яе заліцаўся. Ну, вось як это вот, па асобных чалавеках памераць. Гэта, ведаеш, як ёсць парада, калі ты не можаш прыняць рашэнне, трэба падзяліць лісцік на дзве паловы, плюсікі, мінусікі выпісаць. Ну, блин, часам дастаткова аднаго мінуса, каб перакрэсліць усе плюсы. Второй подход – это институт репутации в том понимании, которое сейчас вот начинает, не знаю, там становиться модным. Что человек там, может делать всю свою жизнь, делать какие-то поступки хорошие, потом один проступок, все, он исключается. На мой взгляд, это совершенно нерациональный подход, потому что он не отвечает интересам никого вообще. Вот первый подход, который суммирует вообще все, что происходит, он гораздо более адекватен. Потому что наша жизнь состоит из очень многих событий. Наша судьба, она нелинейная, она постоянно пересекается с другими судьбами. А што, калі б, напрыклад, у офісе Ціханаўскай быў бы нейкі дзеяч, які вось зрабіў шмат карыснага, але вось, ну, адзін праступак высветлілася, што ён агент КДБ. Ну, это ж маленькі праступак. Ну, маленькі, вот так, адзін. так. Не будзем казаць пра тое, што ён усе 5 год даносіў КДБ, усякае праз яго сядалі людзі на тэрмін. Ну, это ж адзін праступачак. Пры тым, што вельмі важна ў кейсе Стрыжака, вось ты кажаш, мінімум ёсць 3 пацверджаныя гісторыі. Але яшчэ ўзнікае пытанне, а колькі такіх гісторый не пацверджана ці не агучана нават. Людзі, якія сутыкаюцца з гвалтам, вельмі часта пра яго проста не распавядаюць. Таксама, ведаеш, узнікае пытанне, калі чалавек дазваляе сабе рассылаць дикпікі, ці не рабіў ён яшчэ чаго-небудзь. Ты можешь в будущем, может так оказаться, что какие-то вещи, которые ты тогда делал, они были частью нормы, в будущем они перестали быть частью нормы. И я говорю сейчас о самых разных вещах. Некоторые с каким-то прошествием времени становятся не только неприемлемыми, а даже преступными. Но в тот момент, когда они совершались, это было абсолютно допустимо обществом. Да, абсолютно. И вот это вот все нужно в комплексе оценивать. Не по одному какому-то поступку, а по большому объему поступков. У якім годзе ён рассылаў свой пеструнчык жанчынам? Ну, з 2020-го. І на той момант ён ужо быў у Літве, а мы, як з тобой ведаем, гэта лічыцца па літоўскіх законах крымінальным злачынствам, так. Ён спрабуе сказаць, што калісьці там гэта магло быць нормай, але не гледзячы на тое, што ён здзейсніў гэта тады, калі гэта ўжо не норма, мы мусім у комплексе разглядаць вось так. Слухай, ну гэта такі прыкол кшталту, а калісьці 1000 год таму і на 12гадовых дзяўчынах жаніліся. Ну мы не 1000 год таму, і спадар Андрэй не жыве 1000 год, разумееш? А 1000 год таму яшчэ лікаваліся кроваспусканнем і піяўкамі. Давайте у контексте разбирать там диагноз. Поэтому, когда кто-то там из комментаторов заявляет, что вот у нас нету института репутации, так как раз таки есть, потому что институт репутации, сама по себе репутация, это не разовые какие-то вещи. То есть самый институт, куда Андрей не поступил. Ты зарабатываешь, либо теряешь. Тут как бы в зависимости от поступков. Нету 100% белых и 100% черных людей. Вот это тоже важно То, понимать. что институт репутации у белорусов есть, это факт. Это уже факт, потому что посмотри, сколько было разных атак на разных людей, сколько было, наоборот, попыток поправить ситуацию, да, то есть оно работает, все. У меня нету этого ощущения. А колькі ситуаций, коли до меня проходят мои сяброўкі и кажут, у гэтай организации мобинг, у гэтай токсичная атмосфера, тут сексуализованный гвалт, и все унутры комьюнити про гэта ведаюць, але гэта нікуды за межы комьюнити не выходит. Колькі год насамрэч пра Стрыжака таксама ўсе ўсё ведалі, усе як бы гэта абмяркоўвалі і што?
Ну, то же самое, я подтверждаю по своему досвіду, калі да тебе заліцаецца, умоўна кажучы, это начальник, галоўны рэдактор ці яшчэ хтосьці. Усе кажуць, ну так гэта ж там это, устаўце патрэбнае прозвішча. Ну, а чаго ты чакала? Ну, вось ён такі чалавек. Блин, той же кейс з Селецкім. Не адзін год пра яго гаварылі. Больш за то, я ў яго ж, ну, вучылася, гэта быў мой навуковы кіраўнік. Я сама у пэўным сэнсе бачыла, што такое адбываецца, але, ну, я таксама ў тыя гады ведаеш, ну, блин, Ну, Сялецкі. Ну, такі чувак, ну што. Робіш? А вось пасля высвятляецца, што ён кагосьці там схіляў яшчэ да сексу і так далей, і ў мяне ёсць усе аснаванні, што, ну, гэтыя дзяўчынкі не хлусяць. Слухай, я калі ў Вільню прыехала, это амаль першае, што я пачула, ЕГУ, сялецкі харасмент, ведаеш, такія тры хэштегі. І што? И ничего, и працую далей. Все печально. Нет, у меня, например, у тех же русских, у меня там гораздо больше у меня вопросов. Там вообще капец какой-то происходит. То есть я понимаю, что это... На какой минуте мы начали говорить о русских? Ну, как всегда. Это же, знаешь, еще мы еще поздно задержали. И получается, что белорусы в этом, видимо, за счет своей природной деликатности, которая все-таки есть, как бы, не так все печально. У меня просто, я наблюдал в своей жизни много историй с отменами. И некоторые даже знакомые, которые это дело получили, там тот же Кевин Спейси, который я никогда не брошу в него камень. Человек поддержал свободный театр на самой сложной фазе, когда мы перебирались из страны в страну. И он помогал, и абсолютно не имея никаких там двух смыслов, да, в голове. Я правильно разумею? Халезін лічыць, што калі чалавек асабіста табе дапамог, ці твоей организации, твоему коллективу. Ці твою организацию, то ему можно пробачить усё. Ну, кшталту, ты не можешь кидать у яго камень и не можешь его критиковать. Ну, гэта, ведаеш, такая самая гісторыя, як Дудь спросил у Марыі Калеснікавай наконт Трампа. Кшталту, вось чалавек там дапамог табе вызваліцца, ці будзеш ты яго крытыкаваць за нейкія ўчынкі. Ну, я па сакрэце скажу, што Трампу, мне падаецца, настолькі глыбока плеваць, што пра яго скажа Марыя Калеснікава, што Кевіну Спейсі пофиг, что про яго скажа Миколай Халезин своему сябру Андрею Стрижаку. При этом я вижу его, и он выиграл все судебные процессы, да, после. При этом я знаю его пороки, я знаю, как это происходило в киносреде и в среде театра, это все не секрет, все это. Но тот урон, который ему нанесли, он уже неадекватен немножко этой ситуации. Након фразы «выиграўся суды». Такую маніпуляцию праварочваў Джонні Дэп, і хто бы вы думалі, Сергей Селецкі, мой любимый навуковы кіраўнік. Якую паралель я ў гэтых кейсах бачу, гэта тое, што Селецкі, напрыклад, зараз хваліцца, што ён выйграў суд, але справа ў тым, што ён выйграў суд па звальненню з ЕГУ. То бок ён судзіўся не са студэнткамі, якія яго абвінавацілі ў харасменце, ў схіленні да сексу і так далей, а ён выйграў суд праз тое, што яго неправамерна звольнілі. І зараз ён можа казаць, ну я ж выйграў суд. Але это не той суд выйграў. Гэта не той суд, пра які ішла размова. Тое ж самае з Джонні Дэпам. Ён падаваў іск о клевеце, але ж гэта быў не першы суд, і да гэтага ў Великабрытаніі даказалі, што ён на самай справе збіваў жонку. Тое, што ён пасля выйграў суд о клевеце, які тычыўся не хатняга гвалту, а загалоўка ў артыкуле, гэта ніяк не адмяняе таго, што ён рабіў са сваёй жонкай да гэтага. Але, ну, Дэп выйграў суд. Ну, што ж вы хацелі-то? А ты, дарэчы, заўважыла, што гаспадар Халезін такі: я ведаю ўсё пра Кевіна Спейсі, ён, канешне, так, але суды ён выйграў, таму... Ну, то бок, гэта што такое? Я ведаю, што ён аўтар харасменту, але паколькі ён выйграў суды, хаця я ведаю, што аўтар харасменту, то не лічыцца. Конечно, сложно говорить об адекватности, потому что, ну, кто-то же там пострадал, кто-то же переживал своих чертей там и переживает и так далее. Но в целом, конечно, когда человека просто уничтожают как бы из индустрии, ты понимаешь, что да, это очень сложная история, потому что ты не можешь найти вот этот вопрос адекватности, да, то есть какая норма, да, и таких отмен куча сейчас была, а в итоге вдруг это закончилось, как компания. И я говорю, подождите, а перестали уже все на киностудиях спать друг с другом? То есть перестали вот это друг друга домогаться? Почему все закончилось-то? Оно же должно было как-то логически развиваться. Нет. Вот, и такой, когда в индустрии задаешь вопрос, все вот так, как ты, такие... Гаспадар Халезін
Праблема заключаецца не ў тым, што рэжысёр з акторкамі, там, ці прадусер там, з аператарам Ці асвятляльнік з грымёрам. Кахаць гэта цудоўна, займацца сексам гэта цудоўна. Яны могуць далей спаць адзін з іншымі, але толькі калі яны згодныя абодва, ці там трое, чацвер, колькі іх там мусіць быць. Ведаеш, я якую праблему бачу ў гэтым інтэрв'ю? Яны ўсю дарогу як быццам бы блытаюць божы дар з яечняй. Ну, яны там усе спалі, а тут у нас харасмент, але гэта ўсё увесь сыр у адзін варэнік, спадар Андрэй уторгся ў асабістую прастору, гэта як бы не харасмент, а яшчэ ён зрабіў шмат добрага і весёлага, і вот это вот усё вот так вот змешваецца, і ты хочаш сказаць: о, чувакі, гэта особные истории, давайте про кожную особенно. Ну, мне кажется, что это вообще характеристика групп, в которых достаточно узкая специализация и какой-то внешний фактор, который не позволяет людям выходить за пределы этой группы. Поясню. Вот если мы уже взялись за актеров, да? Актеры — люди, которые испытывают колоссальное давление общественное, то есть на них внимание очень большое сосредоточено. У актеров очень серьезный блок на то, чтобы впускать посторонних людей из внешнего круга к себе в близкий круг, потому что, ну, всегда мошенники, разводилово, еще какая-нибудь херня. Плюс очень серьезно травмированы психологически. Безусловно. И в итоге получается, что вот когда мы читаем, что там жена такого-то стала женой такого-то, потом вот такого-то, и вот этот вот весь круговорот между актерами, он приводит к тому, что это достаточно небольшая группа, которая между собой постоянно пересекается. И приблизительно такая же история возникает во многих других сферах. Я не знаю, как в театральной, но я думаю, похоже на то же самое. Да. И то же самое вот в этих вот наших общественно-гражданских всяких группах, та же самая история, и люди между собой постоянно пересекаются. Это так дзіўна, что люди, якія знаходзяцца у одной прасторы і ў адным полі, пачынаюць спаткацца то з аднымі, то з іншымі, женіцца, разводиться. Это так дзіўна. Ніколі такога не было, і вось ізноў. Можно, конечно, создавать какие-то кодексы, что вот так нельзя, вот тут ограничения, но фактически жизнь все равно все растает по своим местам. Литовская республика И криминальная ситуация со мной не привела никаким изменениям внутри сектора, абсолютно, я в этом полностью уверен. То есть все как было, так и осталось. У сэнсе, усе так і працягнуць дасылаць дикпікі без згоды. А як жа тое, што яны вось некалькі хвілін таму абмяркоўвалі, што ўсё зразумелі, мы гэты урок вывучылі, і зараз такой праблемы няма. Поэтому я вот немножко со скепсисом отнесся к твоим словам относительно того, что все посмотрели и вот как бы сделали какие-то выводы. Выводы, может быть, и сделали. Но ситуации коренным образом это не изменило, потому что, например, люди, которые сейчас находятся в эмиграции, которые находятся под колоссальным прессингом со стороны спецслужб, со стороны недоброжелателей и прочее, они все равно будут в одном и том же самом котле вариться. И так или иначе такие конфликты все равно будут возникать в будущем. Гэта, ведаеш, ад стваральнікаў загалоўкаў адбыўся канфлікт 12 на жывых. Зноў жа, канфлікты, харасмент, людзі пераспалі, кагосьці згвалцілі. Якая розніца? Ну, а з іншага боку, я вельмі удзячна Андрэю Стрыжаку за гэтыя словы, бо гэта азначае, што мы з табой зараз не дарма робім агляд на гэтую сітуацыю і тлумачым, што з гэтымі выказваннямі не так. Сам Андрэй кажа пра тое, што гэтая праблема ўсё яшчэ існуе, яна працягвае адбывацца з людзьмі, і тое, што, як Халезін казаў, усе вывучылі урок, які адбыўся, ну, на самай справе працягваць варта. Поэтому я думаю, что тут гораздо важнее смотреть на то, как общество это в целом воспринимает. Воспринимают ли они это как часть цены, которые платят те люди, которые занимаются тем, чем мы занимаемся. То есть это наша работа, она нас очень сильно ограничивает в нашей нормальной жизни. Да. То бок гэта што актывісткі яды плацяць такі кошт за тое, што займаюцца актывізмам, кошт у выглядзе сексуальных заляцанняў. То бок атрымліваецца, ён літаральна сам кажа пра тое, што калі ты займаеш высокую пасаду і робіш добрыя рэчы, вы мусіце мне прабачыць, што я часам раблю нейкія злыя рэчы. Так, Таму, я магу сабе дазволіць рабіць усякае, што у тым ліку кваліфікуецца рознымі крымінальнымі кодексамі по-рознаму. Когда люди 5 лет, вот, например, посмотрим там на тех же людей, которые занимаются продвижением белорусских интересов. Я сейчас не хочу называть конкретных фамилий, потому что меня потом не обвинили, что я кого-то конкретно говорю. Вот есть какая-то тусовка, которая 5 лет адвокатирует интересы Беларуси. Кто-то адвокатирует так, что страничку пора бы уже и перевернуть, кто-то, что наоборот, не надо ее переворачивать. Но эти люди 5 лет занимаются одним и тем же делом.
под колоссальным прессингом и ущербом для психики и всего прочего. Человек такая скотинка, которая все равно будет себе как-то это компенсировать. А можна не кампенсаваць стрэс, пры гэтым не наносячы стрэс іншым людзям, напрыклад? Ну, напрыклад, можна хадзіць у спа, займацца спортам, йогай, хадзіць да псіхолага, вельмі карысная штука. Я чула, Светлана Тихановская шукала, дзе бы боксам заняцца. А вось уяві, які быў звездец, калі быў канфлікт пра тое, што Светлана Тихановская рассылае дикпик. Андрэя Стрыжака. У чалавека напружаная праца. Што вы хочаце? На яе аказваецца вялікі ціск. У яе няма асабістага жыцця і, ну, то бок яна ўся належыць народу Беларусі, там дэмакраты і гэтак далей. Мабыць, мы б маглі ёй такія канфлікты прабачыць. Насамрэч, так можна вот з гэтым ціскам і стрэсам да такого дасягнуць, што в наступнай ітэрацыі які-небудзь кіраўнік беларускай файнай арганізацыі будзе кагосьці збіваць і расказваць, што ну прабачце, у мяне стрэс, ну прабачце, я не даю рады, ну вось я збіў 11 чалавек. Ну, стараецца. З аднаго боку, я магу зразумець, што адбываюцца эмацыйныя зрывы. Калі ты знаходзішся ў напружанні, ты можаш там сарвацца на кагосьці, накрычаць іх і так далей. Але штосьці мне падказвае, што рассылка інтымных фотаздымкаў нейкім сваім знаёмым, гэта не зусім тое, што адбываецца, што ты сарваўся. Псіханула, даслала нюц. Калі б мы так псіхавалі, свет быў бы значна лепей. В дужечках не. Я разделял всегда очень мнение о том, что белорусская оппозиция еще во времена еще до 2020 года. В травоядные времена. Да, еще лайт такие абсолютно. И я воспринимал очень чутко вот эту, когда говорили там, да, эти они уже сошли с ума, это, себя изжили, и это уже не политика, а черти что, потому что они живут в каком-то своем мире и не делают то, что должны были бы делать. Я с этим согласен абсолютно, что это так было. И вот наступил 2020 год. И сейчас прошло уже 5 лет. И мы видим, что тенденция очень неприятная, что очень многие попытка найти вот эту свою какую-то нишу, в которой ни хрена не делать, да? Напрыклад, рабіць кулінарнае шоу, у якім не паказваць працэс гатоўкі. Ці ствараць арганізацыю, якая нібыта мусіць дапамагаць, але траўмуеш людзей психічна. Я это как бы понимаю, почему, но я не понимаю, как могло бы быть по-другому. Вот как... Слухай, мне падабаюцца пытанні Николая Халезіна просто ўсю дарогу. Я не разумею, дзе гэтая мяжа, што адбываецца, мне ўсё гэта не падабаецца. І Андрэй адказвае проста нейкія свае тэзісы, якія ён відавочна хацеў сказаць. То бок можна было любыя іншыя рэплікі Миколая Халезіна паставіць, нічога не змянілася. Для мяне гэта інтэрв'ю выглядае так, нібыта спадар Халезі намагаецца адбіліць рэпутацыю Стрыжака. І ён увесь час кажа пра тое, што мы ўжо гэты урок прайшлі, мы ўжо навучыліся на тваім прыкладзе, ты же выбачыўся. І роўна пасля яго рэплікі Стрыжак адказвае, не, харасмент яшчэ працягваецца, я не буду называць прозвішча, але такое яшчэ адбываецца, нічога людзі не вывучылі, мяне не адмянілі, і агулам я адкрыў новую арганізацыю. Потому что мне не нравится то, что происходит. То есть, потому что очень многие просто забыли уже про смысл. Потому что 5 лет прошло. А кто-то, наоборот, обостренно хочет вернуться домой. Это же еще учитывая, что мы же жили тогда внутри метрополии, а теперь-то все вне ее. И понятно, что процессы все ускоряются. А жить надо как-то, выживать. И вот это тоже тема, которая не очень понятно ее развитие. У меня ощущение, что если это будет продлиться еще дольше, то последствия будут очень хуже. Мы же не первые. Объективно. Да. То есть таких историй в истории, прости за тавтологию, было очень много. В том числе и белорусских тоже. Есть несколько таких базовых подходов, что с этим всем делать. Некоторые из них содержат такую условную капитуляцию. Это когда, да, признать, что есть какая-то новая ситуация внутри страны, мы возвращаемся. А дальше Бронислав Тарашкевич показал, как бывает.
был убит в застенках НКВД, показали многие другие люди. Может быть такая ситуация, как с правительством Украинской Народной Республики, которое передало свои регалии в начале 90-х украинскому государству и тоже перестало существовать как отдельный субъект. Наш БНР не передал, и он по-прежнему как-то там существует, Рада Белорусской Республики Народной. Возможно, такой же путь пройдет и... Як мы дикпиков опынулись в этой кропце? Доброе питание. На мой взгляд, это только один из сценариев. Другой сценарий, который лично я вижу, который для меня кажется предпочтительным, который я сейчас буду развивать в рамках новых своих инициатив, это целенаправленная работа с теми, кто выехал, для сохранения их хоть какой-то целостности. Поясню, в чем проблема. Я думаю, что те женщины, які отримали, скажем так, травмуючий досвід ад Андрэя Стрыжака, наўрад ці зараз себе адчуваюць цэласна. Я думаю, што пасля такіх сітуацый у тебе можа падарвацца агулам давер да беларускіх арганізацыях, якія мусяць тебе дапамагаць. Ну, зноў ж, ведаеш, мне вельмі дрэнна ад усведамлення таго, што чалавек, які здзейсніў харасмент і пасля гэтага панёс адказнасць не ў тым аб'ёме, як бы нам усім хацелася, і вось ён са сваім сябрам Мікалаем Халезіным, вельмі вядомым чалавекам, разважаюць пра лёс нацыі, пра галубцы, пра культуру адмены, пра Кевіна Спейсі, і вось гэтую ўсю свецкую беседу мы з табой зараз глядзім, мы што, мазахісткі? напэўна. Калі ласка, падтрымайце гэтае відэа, таму што на самай справе нам яно даецца не вельмі лёгка, як бы вам не здавалася. З вас подписка, лайк, коммент и подписка на Дашин канал так само. Дякую. Поясню, в чем проблема. Сегодня мы снимаем 13 января эту передачу. 35-я годовщина вильнюсских событий. С 8 по 13 января Советский Союз усиленно пытался сохранить Литву в своем составе. Да. Погибло 14 молодых и не очень молодых литовцев и литовок, которые отдали свою жизнь за то, чтобы страна была независимой. Я даже был в Литве в какой-то момент. Да, и к чему я это вспоминаю? Что в тот момент, когда страна приобрела независимость, помимо внутренней элиты, которая существовала в стране, была мощная элита за рубежом. За рубежом, конечно. Чего с Беларусью, собственно говоря, они потом черпали президентские кадры оттуда. Да, да. Цікава, а ці Андрэй Стрыжак адносіць сябе вось да гэтай замежнай эліты? Ну, відавочна же, што адносіць. Ён адносіў сябе да эліты, а эліта адносіла яго назад. Наколькі я разумею, яны ўжо тую тэму, якую нам была з табой цікава, абмяркоўваць не будуць. Я думаю, што няма сэнсу даглядаць гэта інтэрв'ю до канца. Для тых, хто хоча паглядзець гэта інтэрв'ю цалкам, у апісанні будзе спасылка на яго. Ой, не раю, ой, не раю. Давай подведем некий вынік. Я зараз трошечки поиграю у інтерв'юера. Так. Ось, скажи, калі ласка, як тебе агулам выказванне спадара Стрыжака і пытанне спадара Халезіна? Выснова такая. Нічога не зразумела, вельмі цікава. І падмена паняткаў проста пераследуе гэтых дваіх маладых людзей на працягу ўсяго відэа. І не хочацца нават паўтарацца, што блытаюць дикпік са здымкам пальца, харасмент з проста сексуальнымі стасункамі, Кевіна Спейсі з Мікалаем Халезіным і так далей, і так далей. Брыдкае ў мяне адчуванне ад гэтага ўсяго. З нашага боку, спадар Мікалай у сваім праве запрашаць у сваё шоу каго заўгодна, размаўляць з кім заўгодна, а мы ў праве на гэта ўсё глядзець і пакутаваць. Ты раней казала пра тое, што Андрэй Стрыжак не панёс пакарання ў поўнай меры, як мы хацелі. Якую кару ты б хацела для Андрэя Стрыжака? Вось што ён мусіць зрабіць, каб, умоўна кажучы, мы сказалі, ну, гэту старонку можна перагорнуць. Слухай, мне не падабаецца слова пакаранне, не падабаецца слова кара, я хутчэй за адказнасць чалавека. І я думаю, было б нядрэнна, калі б, прынамсі, некаторы час спадар Андрэй прысвяціў не стварэнню новых ініцыятыў, раздаванню інтэрв'ю сваім сябрам, а кампенсаванню шкоды і праца над сабой. Калі ён бы заданаціў грошы жанчынам, якія ад яго пацярпелі, калі б ён шчыра перад імі выбачыўся, калі б ён услых прагаварыў, што я не мусіў так паступаць, таму што гэта амаральна брыдка і наносіць шкоду чалавеку, і цяпер я гэта разумею, і калі ласка, прабачце і што-небудзь такое, то, напэўна, гэта
было б дастаткова, на маю думку. Але я думаю, што гэтае пытанне лепей накіраваць не мне, а лепей накіраваць тым жанчынам, якія ад спадара Андрэя пацярпелі. І я баюся, што тыя кейсы, якія сталі вядомыя журналістам і журналісткам, гэта далёка не ўсё, што там яшчэ шмат гісторый, насамрэч не халера недобрых, але вельмі розных. І калі б можна было пра іх пра ўсіх даведацца, я думаю, адным бы інтэрв'ю Мікалаю Халезіну б не абышлося. Я думаю, былі бы размовы з людзьмі ў пагонах. Магчыма. Мне вось ведаеш, што яшчэ цікава. У мяне ёсць такое адчуванне, што вельмі часта ахвяры не ідуць у міліцыю, паліцыю, таму што, нібыта не хочуць дадатковых праблем. Я проста час ад часу задумваюся аб тым, што наколькі б гэты кейс мог бы гучаць інакш, калі б гэтыя жанчыны, якія пайшлі даваць інтэрв'ю Белсату, Еўрарадыё, там яшчэ камусьці, звярнуліся б усё ж такі ў паліцыю. Гэта гісторыя магла разгорнуцца проста на 180 градусаў праз тое, што ён бы мог трапіць у турму. Ён бы мог афіцыйна атрымаць нейкія штрафы, там, пазбаўленне волі ці яшчэ штосьці. Слухай, па-першае, мне не вельмі падабаецца слова ахвяры, я ўсё-такі тут за слово пацярпелая, хаця, конечно, у залежнасці ад таго, як чалавек сама абірае пра сябе казаць. Але ахвяра гэта ўсё-такі такое слово, якое на цябе так наклейвае нейкі стыкер. Ахвяра. Абавязкова пакутваеш. Вось, там, ты бедная, несчастная, ўсё астатняе, вось, пацярпелая. З пацярпелымі такая гісторыя, што я тут недавно побачила расцэнкі на адвакацкую дапамогу у Літве, і там кшталту 400 еўра за гадзіну, вот просто каб чалавек з табой паразмаўляў. Ведаеш, пайсці ў паліцыю ў краіне, мовы якой ты не ведаеш, дзе нейкая напружаная сітуацыя датычная беларусаў і беларусак. Плюс да таго, гэта невідавочнае нейкае дзеянне, там мяне пабілі, мяне абрабавалі, яшчэ штосьці. Гэта вот штосьці вось такое пра кіберзлачынствы і так далей. Гэта вот улада, не улада, залежнасць, незалежнасць. Я уяўляю сабе, што я бы на месцы жанчыны, якая атрымала дикпік Андрэя Стражака, наўрад ці пайшла б кудысьці. Толькі калі б за мной стаяла проста армія жанчын, якія мяне падтрымліваюць, якія гатовыя накіраваць у патрэбны фонд, аплаціць адвакату адвакатак, пасядзець з маімі дзецьмі, калі яны ў мяне ёсць, каб я магла заняцца вось гэтай барацьбой. Насамрэч, усе гэтыя судовыя працэсы, нават не судовыя, там следства і ўсё астатняе, напісанне нейкіх заяў, яны высмактаваюць шмат энергіі. І шмат грошай, і шмат часу. Так, якія ты магла б прысвяціць працы, развіццю, адпачынку, дзецям. Я яшчэ, ведаеш, думаю пра тое, што калі мы знаходзімся у вымушанай эміграцыі, то бок у нас адносна маленькая дыаспара, амаль што ўсе адзін аднаго ведаюць. І ёсць вялікая верагоднасць, што калі ты пойдзеш супраць свайго, то цябе ад усіх знаёмых проста прылеціць праз тое, што ты сапсуеш барацьбу з рэжымам. Людзі пачынаюць абараняць чалавека, які ім сімпатычны, ці з якім яны ў блізкіх стасунках, што ў прынцыпе заканамерна, але нават не намагаюцца разабрацца, не намагаюцца ўчытацца. Проста ты пакрыўдзіла Андрэя, зараз я напішу, якая ты кепская. І мала хто мае сілы, рэсурс і так далей, каб гэта ўсё вывазіць. Таму я цалкам разумею, чаму гэта было толькі інтэрв'ю медыа, толькі ананімнае інтэрв'ю, таму што гэта ўсё страшна насамрэч. Што ж, я думаю, на гэта мы можам паступова скончваць. І зноў жа падпісвайцеся на канал, цісніце падабайкі, пішыце каментары. Падпісвайцеся на канал Дашы. Можа, я там штосьці выкладу, мала ці што. Магчыма. Калі ласка, не гвалтуйце людзей і жывёл. Таксама не гвалтуйце, калі ласка. Нікога не гвалтуйце. Нікога не гвалтуйце, не збівайце, не дасылайце свае інтымныя часткі цела, калі вас аб гэтым не просяць. І нават калі просяць, таксама... Падумайце. Падумайце, ці варта гэта рабіць. Спадзяюся, што вам спадабалася гэтае відэа, і пабачымся яшчэ. А пішыце ў каментарах, дарэчы, якое відэа мы яшчэ можам паглядзець і абмеркаваць. Можа быць, у вас ёсць кандыдаты. Пачуемся. І пабачымся. Да сустрэчы.